Добрый день, поважанное спадарство. Говорить и показывая «Свобода». В эфире «Пражский акцент». С вами я, Юрий Дракохруст, и мои коллеги Александр Класковский. Александр, добрый день. Витаю вас. И Валер Карбалевич. Привитание, Валер. Добрый день. Тема нашей гутарки – это выступ Александра Лукашэнкі перад актывам у Салігорску. Учора гэты запіс быў паказаны па беларускім тэлебачанні, прычым было сказано, што это был як бы закрыты выступ, закрыты актыў, ну а тут вось як бы БТ раскрыла таямніцу. Ну і сапраўды это быў адзін з самых, можна сказаць, таких канцэптуальных выступаў Александра Лукашэнкі, дзе ён як бы паказаў сваю пазіцыю па цэлым шэрагу накірункаў. Ну, адзін з самых цікавых, напэўна, это ягоны вобраз змагара за незалежнасць, прычым пагроза, так з яго слова можна зразумець, сыходзіць зараз хіба не выключна з усходу, з России. Ну и было сказано, что мы выстаем в землянках, будем халадаць и так далей. На ваш погляд, наколькі вось эта схема, это, як кажуць, фрейминг, позиционование, наколькі гэта працуе, наколькі гэта вот перед этим актывам, якому 26 гадоў тлумачылі, якія мы браты, як мы любім Россию, а Россия нас. Вось. А зараз вот им такое як бы подносят, что лезь не воевать с Россией трэба. Ну и, ведаете, я просил бы вас как бы все ж таки как бы порефлексовать, потому что видовочный отказ не это все глупство, Лукашенко дурань, вот, сдурнел за 26 годов, а может быть, что-то он разумеет, чего вот мы с вами не разумеем. Александр. Ну, па-першае, можна зразумець, чаму Лукашенко асядлаў вось гэта канька, узяў на ўзбраенне гэты тэзіс. Просто няма пра што гаварыць па вялікім рахунку. Потому что нейкай пазітыўнай праграмы, па ідэі, вось ты ідзеш на выбары, ты павінен казаць, якой ты бачыш Беларусь заўтрашняга дня. У Лукашэнкі, мы ж памятаем, калі ён прызначаў цяперашняга прэм'ера, гучала тэза, што там, нават будаваць нічога не трэба, галоўнае нічога не разборыць. Калі вось гэты перакласці эўфемізм на звычайную мову, это значыць, вось, я хочу застацца пры ўладзе, а астатняе ўсё, вось, гэта ўжо нейкія другарадныя рэчы. Таму, відаць, пасля доўгіх усялякіх мазгавых штурмаў там, недзе ў атачэнні Лукашэнкі, прыйшлі да высновы, што вось тэзіс трэба, што цяперашні лідар гэта абаронца незалежнасці, і толькі ён можа уратаваць Беларусь там ад паглынання, ад таго, каб е не разадралі нейкія, як ён кажа, сільныя міра сего. Так што гэта барацьба за парадак дня. Причем там, Александр, я вас перепыню, там цікавы такі поворот, калі ён сказаў, што да хрен с ним, да хто б не прыйшоў, да нават пры дапамозе Майдана. Але абы незалежнік, абы прабеларускі, а паколькі вот гэтыя гады, яны не прабеларускія, так я супраць іх не таму, што Майдана нават баюся, а таму, што я за Беларусь, за бацькаўшчыну дбаю, а яны як бы за маскалёў, ну, фактычна. Так, гэты пасаж, я на яго таксама звярнуў увагу, но ён быў абсалютна няшчыры, і вось у гэта, я думаю, што дакладна ніхто ў зале не паверыў, што нібыта, калі прыйдзе прабеларускі нейкі чалавек замест яго, дык ён гатовы дараваць і нават Майдан. Ведаючы нелюбоў Лукашэнкі да гэтых, як ён кажа, нацменаў, нелюбоў да Майданаў, памятаючы, што ён нядаўна сказаў, што я ім краіну не аддам адкрытым тэкстам. Вось гэты пасаж выглядаў, ну тут ён ужо перайграў трошки, настолькі ён хацеў выглядаць прабеларускім чалавекам і незалежнікам. Але мне здаецца, што у прынцыпе вось тое, што ён накідае вось гэты тэзіс, ён і прапаганда, гэта наўрад ці працуе і на тых, хто сядзіць у зале, у іх увогуле когнітыўны дысананс, таму што сапраўды не толькі шмат гадоў казалі, што мы пойдзем там у інтэграцыі настолькі далёка, некалі малады Лукашенко пачынаў, наколькі захоча Расія, ён жа і цяпер вось злётаў днямі на апарат
у Москву, калі прылятаў у Мінск Лаўроў перад гэтым 19 чэрвеня, то Лукашенко таксама сведчыў, што нічога ў нашых дачыненнях зусім не іскрыць. Правда, якраз у Салігорску ён пачаў зноў казаць, што бывае вельмі моцна іскрыць, і тады мы нагадваем, што трэба асцярожна там з апошнім саюзнікам. То бок, гэта супярэчлівыя тэзы, і якраз тое, што Лукашенко працягвае вось гэтую лінію, так бы мовіць, што мы саюзнікі не разлі вада, гэта разбурае у значнай ступені наратыў, які зараз ён спрабуе накінуць і разам са сваёй прапагандай, што, маўляў, рука Москвы тут хоча перакуліць, разадраць краіну на гэтых выбарах. Валер, ну а як вы лічыце, все ж таки так ці так это не працуе? І, дарэчы, ці это адзінае, бо в Салігорску ізноў жа прыгучала, што мы выйгралі нашу гульню з ковідам. І прычым там цікава, ён як бы тлумачыў, што кажа, што тое, што звярталі ўвагу на мае там жарты пра баню, трактор, это все ж было, так сказать, я вас супакойваў, я як бы як гіпнатызаваў вас, а насамрэч-то я вас ратаваў. И вот этот образ ратавальніка и от ковіду, и от геапалітычных жахаў, што вот так не працуе, а потым у жніўні, может быть, мы з вами скажем, да, все ж таки мы что-то не подлічылі, не долічылі. Не? Ведаеце, у мяне такое больш складанае ўражанне ад гэтага выступу. Звярніце ўвагу, фактычна Лукашенко пачаў актыўную агітацыйную кампанію. Засадзіўшы асноўных апанентаў за краты, ён якраз эту агітацыйную кампанію вядзе. Вось трохі раней была таксама закрытая сустрэча з так званым актывам. Слово такое цікавае, актыў савецкіх часоў. Гарадзенскай вобласці, цяпер вось Менскай вобласці. Прычым, звярніце ўвагу, ён больш апелюе не да народа, а да номенклатуры, да чынавенства. Вось. Выглядаў ён вельмі эмацыйным, вельмі ўзбуджаным, вельмі нервовым. І я б сказаў, увогуле цяжка неяк аналізаваць і рацыяналізаваць усе ягоныя выказванні, таму што яны былі даволі супярэчлівымі, даволі супрацьлеглымі адно другому. Гэта такая некая, ведаеце, плынь падсвядомасці. І пачаў ён, як зноў жа у савецкім стылі, з міжнароднага становішча. Вось. І што мы пачулі? Мы пачулі, што ва ўсім свеце абсалютная, так сказаць, некая адбываецца катаклізмы, і ўсе гэтыя катаклізмы ёсць пагроза. Як страшна жыць. Так, ўсё гэта у стылі такой канспіралогіі, то бок з усіх бакоў ворагі, Беларусь у атачэнні ворагаў. Прычым, вот у мяне склалася ўражанне, што пагроза не толькі з усходу, пагроза ўвогуле з усіх бакоў, што і з захаду там на нас увесь час ціснулі, але яны зразумелі сваю памылку, дарэчы, не толькі перамаглі ковід, але і захад перамаглі. Вось. Таму з усіх бакоў ворагі. Ну і ворагі, зразумела, і ўнутры краіны. Гэтыя нацмены, якія чамусьці ў 21 годзе чуць не ўсю тэрыторыю аддалі суседзям. Ну і, зразумела, галоўныя ворагі – это сённяшнія кандыдаты ў прэзідэнты. А што тычыцца Расіі? Ці працуе вот эта ідзея пагроза з Расіі? Яна неяк вельмі дзіўна выглядае на інфармацыйным экране. З аднаго боку, адтуль з Расіі суцэльныя пагрозы, а з іншага боку, глядзіце, апошнім часам нават адносіны з Расіяй палепшыліся. Вось Лукашенко быў на парадзе, дзе, калі глядзець дзяржаўныя медыі, ўсё адбылося тип-топ. А наколькі зноў жа я зразумеў, у аўторак, то бок заўтра, ён едзе на Варжев. Да, Варжев, да, ідзе, як ён мяркуе, адбудзецца сустрэча з Пуцінам. То бок неяк усё гэта не выглядае як суцэльная пагроза з Расіі. Тым больш, што сапраўды відавочных фактаў умяшання ў Расіі ў беларускія справы няма.
То бок, я не і з гледзяча звычайнага абывацеля, зноў жа, вось гэтая пагроза з Расіі, яна не бачная. І гэтыя лукашэнкаўскія нагнятанні напружанасці, яно трохі выглядае трохі дзіўнаватым і штучным, як мне бачыцца, і як гэта, мне здаецца, бачыцца з гледзяча звычайнага абывацеля і нават звычайнага чыноўніка. Ну, а яшчэ адзін сюжэт, можа, менш штучны і менш супярэчлівы. Гэта ўнутраная сітуацыя, якую ён вельмі цікава апісаў, спакойнае расхістванне сітуацыі. Ён фактычна сам прызнаўся, што ён пасадзіў Ціханаўскага, і это было зроблена адмыслова, не таму, што той пхнуў міліцыянта. Так было сказано, такое заданне было дадзенае. И вот наконт вот этого спокойного расхиствания, может быть, он и сапраўды меў рацию, что планы были такие, ситуация до гэтага и шла, а он в этом сенсе дзейнічае даволі тэхналагічна. Спачатку убрали лідараў вуліцы, магчымых тых, хто мог бы повесить за собой в улицу, это Тихановский, это Статкевич, это Северинец. Причем Лукашенко, фактично потлумачил, что я их прибрал не потому, что они в чем-то виноваты, а тому, что они могли стать такими кристаллами, на яких нарастев. Другой удар – это по социальных сетках, это по видеоблогерах. Так, може, ён і сапраўды зможа спыніць эту хвалю. До речі, тут зараз дискусія, напевно, всі читали в Фейсбуку, що, коли, прибрані лідери вулиці, коли прибрані лідери, меркавання у соціальних сетках, то, може бути, і сапраўды, вот эта хваля, она просто ни во что не выльется. И, ён, принамсі, технологично выиграе. Валер. Калі разважаць пра ягоныя словы, пра тое, што небяспека краіне і звонку, і знутры, то тут трэба разумець, што Лукашенка сваю уладу атаясамляе з краінай, з дзяржавай, з Беларусю. І калі існуе пагроза ягонай уладзе, то гэта раўнацэнна, раўназначна пагрозе Беларусі. Адсюль усе гэтыя страхі і ўсе гэтыя бачанні ворагаў. Сапраўды, ён не хавае таго, што робіць, хоць і спрабуе неяк патлумачыць нейкімі рацыянальнымі аргументамі, што вось той бабарык грошы краў і так далей, выводзіў з краіны. Калі казаць, наколькі гэта рацыянальна, гэта адзінае, што застаецца сёння ў яго руках. Бачыце, ён нічога асабліва не абяцае краіне, ён не прапануе некую надзею. Наадварот, ён звяртаецца да мінулага ўвесь час. Увесь час параўноўвае то, што было раней, і то, што было сёння, і кажа, бачыце, вось як добра. То бок, ягоная галоўная ідэя – гэта не тое, што я вам прапаную нешта, не некае цудоўнае будучае, некія планы, некія перспектывы. Галоўнае, я ўсіх заткну. Наколькі гэта працуе? Пакуль гэта працуе. Бачыце, удалося збіць гэтую хвалю пратэстаў. Удалося сапраўды нейтралізаваць найбольш актыўных суб'ектаў гэтага пратэсту. І выключаць нічога нельга. Цалкам рэальна, што сілавой спецаперацыяй ён зможа задушыць гэты пратэст, а пратэст гэты не гатовы да сілавога супрацьстаяння, да сапраўднай рэвалюцыі. Я б сёння ўвогуле не даваў бы нейкіх прагнозаў наконт таго, што будзе далей, хаця б з таго, што трэба паглядзець, каго зарэгіструе Лукашенко. Пасля гэтага, мне думаецца, больш можна
дакладна будаваць нейкія прагнозы. Таму што калі не зарэгіструе ўвогуле ні Сыпкала, ні Бабарыку, ну гэта ўжо зусім іншая будзе сітуацыя і зусім іншыя варыянты развіцця падзеяў. Александр, ну мы з вами, як і Валер, пережили в сваім жыцці все ж таки один злом сістэмы, это конец 80-х, пачатку 90-х. Мы ведаем, як это адбываецца. І вот у сувязі з этой ретроспекцыяй, якія суадносіны арганізацыйнага моманту і стыхійнага моманту. Бо сапраўды Лукашенко, калі лічыць скажем так, революцию, какие-то змены спецопераций, то он дзейнічае вельмі пісьменна. Он дзейнічае для того, каб гэтых лідараў прыбралі, з іншага боку другі бок, невядома, што б рабіў Ціханаўскі, але ён выведзены з гульні, яго жонка Светлана, она і не заклікае нікога ні на плошчу, ні там да бунтоў, да нейкіх пратэстаў. Такая же пазіцыя і штабу Бабарыкі, здаецца, яны наўпрост гавораць, што не трэба. І в этой ситуации чистая спонтанность, в какой ступени она может сама развиваться. Это в этом сенсе она просто подставить людей под дубинки, а может что и похуже. Про Андыжан уже было сказано. Па-першае, калі згадваць апошнія гады Савецкага Саюза, злом той сістэмы, то была прынцыповая розніца. Тады ўсё ж такі перабудову ініцыяваў Гарбачоў. І тады, кажучы сучаснай мовай, быў відавочны раскол у кіроўнай эліце. З аднаго боку былі кансерватары такія, як Ягор Легачоў, ці Ефрем Сакалоў беларускі, а з іншага боку былі перабудоўшчыкі, паплечнікі Гарбачова, такія як Александр Яковлев, то бок зверху, і галоснасць задавалася. Я ж сам памятаю, быў рэдактарам фармальна камсамольскага выдання, якое фактычна стала антыкамуністычным, газета «Знамя юнасці». Яно мела вялікі ўплыў. Цяпер, сапраўды, тут можна згадаць, што днямі міністр замежных спраў Владимир Макей даваў інтэрв'ю, і ён, відаць, даволі шчыра сказаў, што рэжым моцны, ніякіх там нерваванняў, хваляванняў. Александр, я вас перепыню. Правда, тут такой вспомин, памятаю, дзесьці читал, что, здаецца, в 88-м ці 89-м годзе Евген Примаков, тагачасны чалец Политбюро, был в Штатах, и ему спытали, скажите, а вот коммунистычная партия колькі часу мае для того, каб ажыццявіць тыя рэформы, якія запланаваныя? Он сказал, вечность. В 88-м годзе. Прайшло 3 гады. Так. Невядома, што будзе ў Беларусі праз 3 гады, таму што 9 жніўня жыццё не канчаецца, калі ўжо даваць прагноз, то я думаю, што Лукашенко, канешне, утрымае, напэўна, уладу, это 99%. Я мушу это констатаваць, як аналітык, хоць часта, калі я раблю такі прагноз, дык крыўдзяцца гэтыя рамантыкі, неафіты цяперашняй кампаніі, якія пайшлі за Бабарыкам, за Цапкалам. І я бачу проста наіўнасць некаторых з гэтых людзей, якім здаецца, што такі шчыры парыў прывядзе да вялікіх змен. Але азбука паліталогіі паказвае, што калі рэжым кансалідаваны, калі ў яго моцны сілавы кулак, і там ваганняў, здаецца, няма, сярод сілавікоў нават міністр Караеў, які на пачатку такім гуманістам хацеў здацца і піярыўся ў гэтым сэнсе, цяпер відавочна, што як і Шуневіч, таксама выконвае сваю функцию и уже палохае, дарэчы, тым, што Радыё Свабода там з'яўляецца не толькі коллективным пропагандистом, але и коллективным организатором. Як писал Владимир Ильич. Я падыходжу до адказу на ваше пытанне про стыхійнасць. Так, мы бачым палітызацыю насельніцтва, тое, што новыя слаі, і моладзь, гэтыя хіпстэры, і абыватэлі, якія былі пафігістамі, цяпер ангажаваліся. І менавіта такія людзі, як Ціханаўскі, Бабарыка, яны працавалі на розныя слаі, але па вялікім рахунку яны ўцягнулі масу новых людзей у палітыку. Але адрознна ад старой апазіцыі, мы шмат у яе камянёў кідаем, і сапраўды ў гэтай кампаніі яна, так думаюць, выпала з фокусу увагі.
грамадскай, але разам з тым у яе ёсць досвед, у ліку і досвед арганізацыі, і досвед супрацьстаяння рэпрэсіяў. І глядзіце, з гэтай вось старой, умоўна кажучы, апазіцыі пад удар патрапілі менавіта Мікалай Статкевіч, Павел Сідарынец, тыя людзі, якія у гэтай кампаніі былі гатовы падтрымаць хвалю масавых пратэстаў. І такими вось грубымі метадамі, калі, паколькі, як спяваў некалі Высоцкі, настоящих буйных мала, і гэтыя буйныя ўжо збольшага за кратамі, то сапраўды мы ўжо бачым, што была збіта хваля гэтай падпісной рэвалюцыі, хутка былі здушаны вось гэтыя спробы арганізаваць ланцугі салідарнасці. Ну і далей, калі вось, як кажа Валер, напрыклад, пойдзе рэжым на такія проста грубыя крокі, не зарэгіструе Цапкалу, не зарэгіструе Бабарыку, ну гэта выключна пэўны пратэст, але рабіць на падставе адмовы ў рэгістрацыі плошчу наўрад ці гэта атрымаецца, і лозунг не той, і няма каму выводзіць людзей на гэтую плошчу. Таму ў пэўнай ступені вось гэту галоўную для сябе небяспеку нарастання вулічнай актыўнасці, я думаю, што рэжым у гэтай кампаніі ўсё ж такі мінімізуе і не дапусціць вялікай плошчы. Ну, іншая рэч, што пасля перамогі, я думаю, Лукашенко будзе адчуваць сябе вельмі дыскамфортна. Вось ён і паабяцаў Салігорску, што пасля выбараў будзе вельмі цікава. Я тут адчуў такую пэўную стоеную пагрозу, што разбяруцца з тымі, хто тут. Мало вам не будет, да. Так, але я думаю, што ўсё ж такі трымацца на дручках, трымацца на рэпрэсіях, гэта вельмі дыскамфортны варыянт, таму што няма праграмы, як ўсё ж такі наладзіць нармальную эканоміку дынамічную, як даць нармальны, прыстойны, варты еўрапейцаў узровень жыцця, і таму я думаю, што будзе ліхаманіць Беларусі пасля 9-го жніўня. Валер, ну а вот все ж таки ёсць пэўная маральная праблема, якая, дарэчы, і пасля 10-го году абмяркоўвалася, і вот зараз я гляджу, людзі пішуць в Фейсбуку, што вот тыя, хто гавораць пра плошчу, пра нейкія, так бы мовіць, рашучыя змены, а як бы вот ёсць пэўная адказнасць за тое, што вот этих людзей, якіх да гэтага заклікаюць, ну просто падставляюць под дубінкамі, под дубінкі. Тут няма праблемы? Ну, вы закранули такую вельмі экзістэнцыйную праблему. Ці варта змагацца, і якія ахвяры варта прынесці на алтар, так сказать, свабоды. Гэта вечная праблема, гэта нават не беларуская праблема. Вось. Ну, вось, заходняя Европа здалася Гітлеру без бою, фактычна, і ў выніку і гарады засталіся цэлыя, і насельніцтва цэлае, і нават габрэйскае насельніцтва не пацярпела ў шмат такіх краінах. А Савецкі Саюз супраціўляўся, у выніку сколькі 26 мільёнаў загінуўшых, зруйнаваная значная частка краіны і так далей. Вось, таму гэта вечная праблема. Ну, вось, ці варта было забіваць гаўляйтара Кубы, у выніку якога расстралялі 10 тысяч жыхароў Менску і так далей. Таму гэта, ведаеце, такая как бы это сказать, вечная моральная проблема, якая паўстае перед любым народом у час таких вельмі важных сацыяльных біфуркацый. І кожны раз, кожны народ і кожнае пакаленне на гэтую маральнае пытанне павінна даваць свой адказ. Некіх абсалютна правільных адказаў тут няма і просто іх не бывае. Александр, а як вы лічыце, ці ёсць тут адказы? Бо, ну, сапраўды, гарантый як бы ніякіх ніколі няма і нідзе няма. Я хотел бы подкрэсліць, што увогуле рэжым спрабуе сваім апанентам, асабліва вось такой нацыянальна свядомай публіцы, гэту маральную праблему падкінуць яшчэ ў іншай плашчыні.
вось дзе-небудзь улады, што, глядзіце, і той же Тихановский, той же Бабарыка, гэта ж марыянеткі Крамля. І падтэкст такі, што вось вы ж свядомыя, а каго вы хочаце падтрымаць. Вы хочаце, каб у выніку, і Лукашенко, нарэчы, у Салігорску на гэтай сустрэчы з актывам гаварыў, што, маўляў, ён не выключае, што ягоныя апаненты ўрэшце паклічуць на дапамогу суседнюю дзяржаву. Ну, вельмі празрыста намякаў пры гэтым, што вядома, што гэта Расія. Карацей, будзеце тут ладзіць Майдан, а ў выніку прыедзе Пуцін на танку. Вось якую ён падкідвае праблему. І тут сапраўды перад людзьмі, якія хочуць перамен з аднаго боку, а з іншага боку хочуць, каб заставалася незалежная Беларусь, каб тут не было ні гібриднай, ні наўпроставай агрэсіі пад маркай таго, што мы павінны тут дапамагчы нашаму хаўрусніку ў цяжкую хвіліну. Вось перад імі калізія ўзнікае. Але калі так сядзець, склаўшы рукі, то мы ж бачым, што Лукашенко не збіраецца сыходзіць, што ў яго планы яшчэ пакуль хопіць здароўя тут цараваць, а можа яшчэ і ў спадчыну перадаць уладу. Таму мне здаецца, што тут усё ж такі большасць тых людзей, што за перамены, ну гэта інтуіцыйнае такое маё эмпірычнае ўражанне, таму што, на жаль, знішчана незалежная сацыялогія, яны ўсё ж такі абіраюць шлях барацьбы і заходзяць з той максімы, што рабі, што належыць, і хай будзе, што будзе. І я думаю, што у кожным разе вось гэтыя страшылкі, яны значна перабольшаныя. По вялікім рахунку не трэба думаць, што Пуцін вось толькі сядзіць і думае, як бы завтра на танку уехаць у Беларусь. Тут шмат вялікіх праблем, і міжнародных, і ўнутраных. Радзіхоўскі вось днямі падкрэсліў, што у Расіі проста ніхто не зразумее, калі пачнецца агрэсія расійская супраць Беларусі. Таму, я думаю, тыя, хто абірае ўсё ж такі шлях барацьбы з рэжымам, яны абіраюць правільную маральную пазіцыю. Сёння ў праскім акцэнце з вами былі я, Юрый Дракахруст, і мае калегі Александр Класкоўскі і Валер Карбалевіч. Да наступных сустрэч, і за тым, як будуць развівацца падзеі, сачыце на сайце Свабоды, свабода.орг.